Ужо ў бліжэйшыя выходныя можа вызначыцца новы чэмпіён краіны. Пасля 13 год гегемоніі барысаўскі Батэ рызыкуе развітацца з прэстыжным тытулам і перадаць паўнамоцтвы берасцейскаму «Дынама». Пры якіх умовах гэта адбудзецца, а таксама пра найбольш цікавыя моманты надыходзячага гульнявога дня ў Беларусьбанк вышэйшай лізе, АБФ ФТБ распавядае ў традыцыйным анонсе футбольнага уікенда. Белаз змагаецца за патрабленне на выніковы чацвёрты радок у табліцы і марыць пра еўракубкі. Студэнты лічаць кожны бал, бо балансуюць на грані вылету з эліты. Таму двубой калектываў будзе максімальна эмацыйным і напружаным, а таксама і выніковым, як сустрэча першага круга. Тады, нагадаем, бакі разышліся мірам 3-3. І як то будзе зараз, прадказаць складана. Не зусім стабільная тарпеда ў мінулым туры знішчыла мінскае «Дынама» 4-0. Аднак дадало ў лазарэт 6 чалавек яшчэ і Абрадавіча. БДУ, які тыдзень адпачываў, перад вакацыямі згуляў з тымі ж мінчукамі 3-3 і аформіў прыемны для сябе адрэзак з 5 матчаў. На ім студэнты саступілі толькі аднойчы і запісалі на рахунак ажно 14 забітых мячоў. Нягледзячы на тое, што сталічныя юнакі горш за ўсіх гуляюць у абароне на элітным узроўні, кастрычнік, да і цалкам восеньскі адрэзак яны правялі больш прадуктыўна, чым чорна-белыя. Цікава і тое, як складзецца лёс лепшага бамбардзера першынства Ільі Шкурына. Зараз у яго на рахунку 17 трапных стрэлаў. Тады, як у нашай вышэйшай лізе, галоўны галеадор 20 і больш мячоў не забіваў з 2007 года. Магчыма, у Рамана Васілюка з'явіцца спадкаемца. Тым больш, што ў першым крузе за кошт Белаза Ілья зарабіў гол плюс пас. Для атрымання залатых узнагарод Берасцю патрэбна перамога, і тады два заключныя туры пасля паўзы на гульні зборных згубяць усялякі сэнс у чэмпіёнскай спрэчцы. Спатканне з Іслаччу зручны момант, каб зняць усе пытанні пра чэмпіёнства. Бо ажно 4 сустрэчы запар бела-блакітныя перамагаюць драпежнікаў і ў сярэднім адзначаюцца тройчы за матч. З іншага боку, менавіта на штучным поле футбольнага клуба «Мінск» падначаленыя Віталя Жукоўскага і здабылі адзіную перамогу ў гісторыі. А ў мінулым першынстве ўжо супраць магутнага Берасця амаль вытрывалі, саступіўшы толькі 0-1. Адзначым, што камандзе Марцэла Лічкі не дапамогуць дыскваліфікаваныя Кісляк з Няхайчыкам. Тады як наступальная моц Іслаччы не далічыцца Камароўскага з Янсане, плюс па-за складам апынецца Годфрyd. Згубы гаспадароў, зразумела, больш адчувальныя, бо лава Берасця даволі доўгая і багатая на крэатыўных гульцоў. Тады як мінскаму раёну застанецца спадзявацца на Макася, што тыднем таму аформіў другі ачковы покер у кар'еры, а таксама на Александра Глеба. Ветэран бліскуча правёў матч супраць Батэ на Барысу-арэне і зараз зноў будзе гатовы паўплываць на чэмпіёнскую гонку. Цікава, што ў матчы першага круга Берасці знішчыла апаненту 5-1. І зараз лепшы наступ першынства не пакідае поле без забітага мяча аж до 15 тураў запар. Іслачча непасрэдна на полі ажно ў 14 сустрэчах запар прапускае мінімум мяч. Толькі тройчы за 35 спатканняў у эліце Віцебск скараў Батэ. Аднак апошнія 4 сустрэчы размовы пра стварэнне падобнай сенсацыі былі неактуальныя. Фіналісты кубка максімум дамагаліся нічыёй на Барысу-арэне. У астатніх жа выпадках скараліся чэмпіёнамі і даволі рэдка адзначаліся. Сёння з крэатывам поўначы таксама справы так сабе. За 27 тураў праведзена толькі 23 мячы. Горай вынікаў з тых каманд, што працягваюць першынства, няма ні ў каго. Батэ, наадварот, носіць тытул самы надзейны ў разбурэнні каманды эліты. Аднак у апошніх 4 сустрэчах падначаленыя Алексея Багі толькі раз гулялі на 0, а ў мінулым туры дык увогуле атрымалі 4 ад Іслаччы на сваім полі. З іншага боку, Віцебск з тых жа 4 мінулых тураў толькі ў адным здолеў забіць. Дадамо, што з 2 чэмпіянатных перамог Віцебска абедзве былі здабытыя менавіта на родным полі. У лістападзе 2016-га поўнач пабіла Батэ 2-1, а ў траўні 2017-га 1-0.